У ефірі «Пора», з вами Євген Волошин. Шановні глядачі, ось ми увайшлі у люты 24 года, той самый месяц, калі можа пачынацца цікавае. Хоць падаецца, што ў Беларусі стагнацыя, нічога не выгарыць, і вакол Беларусі не адбываецца нічога добрага, але гэта самападман. Самае цікавае пачынаецца. Даты ўжо акрэслены. Гэта выборы, так званыя выборы лукашэнкаўскія 25 лютага, за імі выборы у Расіі, таксама, якія моцна могуць паўплываць на Беларусь. Ну і раз ужо мы да Расіі прышоўкнутыя днямі на платформе «Рацыя» гутарыў з расійскім палітолагам, паліттэхнолагам, экс-спічрайтерам Пуціна Аббасам Галямовым. І я быў здзіўлены, што і Аббас Галямов чакае дынамікі і тлумачыць, якім чынам, што можа павернуцца, то я прапаноўваю яшчэ раз прайсціся вось па гэтых датах, якія могуць стаць гістарычнымі. Што тычыцца вось гэтых выбараў 25 лютага. На платформе «Пора» я неаднойчы абмяркоўваў такія вось гіпотэзы пра тое, што расейцы хацелі бы скінуць Лукашэнку, таму што калі справа будзе ісці так, як ідзе сёння, то нас чакаюць фатальныя сцэнары, фатальныя, на жаль, досыць рэалістычныя. Гэта вайна. Не раз у гісторыі Беларусь была арэнай бітвы паміж Захадам, Усходам, і гэта мела ўсё для Беларусі такія знішчальныя наступствы. Ну і, канешне, Пуціну хацелася б Беларусю наканечнік вайсковы пераўтварыць. Лукашэнку б гэтага не хацелася. І вось на гэтай глебе можа здарыцца канфлікт. І вось гэтая сустрэча ў мінулы уікенд у Піцеры, трое сутак, сакральная атмасфера. У мяне было ўражанне, што Лукашэнку прамацвалі, тэсціравалі, на нешта хацелі новае падбіваць, на нейкія новыя жудасці. І тут вось нас можа чакаць цікавае. Але палітолог Аббас Галямов не згодны, ён лічыць, што не, што все-таки, што тычыцца выбараў у Беларусі 25 лютага, то расейцы не будуць прадпрымаць нічога такога, вось, каб скінуць Лукашэнку, паслухайце самі. Конечно же, Путин вот в силу вот этих вот очень неровных отношений на протяжении долгих лет, конечно же, он не любит Лукашенко. Если бы он мог вот быть уверен, что вот я точно поменяю Лукашенко и ситуация не ухудшится, то он бы это сделал. Но у него не может быть абсолютной уверенности в этой ситуации. Это же абсолютно персоналистский режим. И все держится именно на Лукашенко. Да? И то есть там начнется что-то, и власть, и режим рухнет, и там вдруг начнется какая-то демократизация. То есть сейчас Беларусь это союзник России против Украины. Теперь представьте, там новая Украина появилась, еще одна Украина. То есть это уже союзник Украины, понимаете? А как россияне же это воспримут? Ну вот, поэтому вот, с учетом вот всего того, что я сказал, я все-таки думаю, что он не рискнет. Сябры, ну я все-таки лічу, што трэба сашыць за 25 лютым. Ну, так ці інакш мы будзем сашыць, так, тыдзень перад, тыдзень пасля. Ну, могуць быць цікавыя рэчы, я адчуваю, таму што не проста так вось яны хвалююцца, не проста так яны мабілізуюцца, нешта яны хочуць правернуць. Ёсць пэўныя рызыкі, мы проста не пра ўсё ведаем. Але стратэгічна, от, калі б скінулі сёння Лукашэнку, но это не зменіць вельмі многа, таму што мы прыкалочаныя намертва ў дадзены момант да Расіі, таму глядзім на Расію. Так, выбары 17 сакавіка, дакладней, перавыбары Пуціна, выбарамі ж гэта нельга назваць. І што тычыцца Аббаса Галямова, ён таксама разглядае гіпотэзы, што можа пуцінскі рэжым дэстабілізавацца і абваліцца. Напрыклад, калі б украінцы правялі нейкую бліскучую аперацыю на манер харкаўскай, калі б амерыканцы дапамаглі. Ну, улічваючы, у якім стане Злучаныя Штаты Амерыкі, яны нас неаднойчы ўжо падводзілі, і ў якім стане Украіна, што там унутры вот эта гісторыя з Залужным, прыкметы таксама пэўнай палітычнай дэстабілізацыі. Я не думаю, што яны здольныя. Але Аббас Галямов выказвае гіпотэзу, што будзе дэстабілізацыя пуцінскага рэжыму, але адбудзецца яна трошкі ў іншы перыяд. Паслухайце. Значит, я, знаете, думаю, что как это будет на самом деле, вот наиболее реалистичный сценарий. Они побеждают на выборах, они выдыхают там облегченно, потому что сейчас они очень напряжены. Ох, слава богу, отлегло, у нас впереди еще 6 лет. И они начинают активно отдыхать. Они же все старенькие уже.
Вот. И они разъезжаются, кто-то там на Валдае, кто-то в Сочи, кто-то в Дубае, там, да. Они отпускают контроль над процессами. А процесс это в целом негативный, вот эта делегитимизация будет, как я сказал, и так далее. Вот. И вот тогда черные лебеди-то как раз и могут полететь. Ну, так, спустя какое-то время. То есть вот эта степень контроля над процессами ослабеет, и система начнет вот все больше, так сказать, расшатываться. Да? И такие истории а-ля там новый Пригожинский мятеж становятся более возможными и так далее, и так далее, и так далее. Вот, мне кажется, это наиболее реалистичный сценарий. Ну паслухайце, ну тое, што будуць тэктанічныя зрухі, тое, што гэтыя рэжымы будзе іхная дэстабілізацыя адносна хутка, но это просто адчуваецца ў паветры. І нават навука пра гэта кажа, я не ведаю, чаму YouTube не расшарваў гэты матэрыял, але на пары выйшла відэа, дзе я разглядаў працы Александра Хіезера, это таксама расейскі культуролог, ну, які вывучаў гісторыю Расіі там і вывеў такую тэорыю палітычнага цыклізму. Дык вот паводле гэтай тэорыі, нават незалежна ад падзеяў, якія сёння адбываюцца, пуцінскі рэжым, ён ужо все, ён на сваім таталітарным піку, і все, будзе абрушэнне, но гэта навука. І абрушэнне гэта можа здарыцца, я вось падлічыў, прыкладна праз паўгода, максімум праз 2 гады, але гэта будзе адбывацца. Ну, у дадзены момант сітуацыя такая, што Пуцін і Лукашэнкі яны на сваіх месцах, яны робяць свае чорныя справы і будуюць планы, як выгребці вось з гэтай багны, куды яны трапілі, куды іх засмоктвае, і вось што гэта за планы. Ну, Лукашенко на манер КПСС, на манер вот этих коммунистичных съездов в Китае, значит, хочет провернуть схему с так званым усебелорусским народным сходом. Ну, аж и будет все, и отшолить этот сход, и ты уже старенький, тебе не треба щодня светиться на этой посаде президента, посаду так само эту можно покуль заховывать, но тебе не треба светиться. Ты можешь нарэшце зрабіць аперацыю, яму патрэбная аперацыя па змене каленнага сустава, і ён баіцца легчы на тую аперацыю. І так, пра іншыя праблемы са здароўем. Ну, калі што, Віктор там падменіць. Там жа все свае людзі, розныя там чыноўнікі з начосамі, менты, все ябацькі у гэтым усебеларускім народным сходзе. Вот што яны хочуць, падстрахавацца хочуць такім чынам. Ну, а ўжо там палата прадстаўнікоў, это для падпевак, для нейкай заканадаўчай творчасці. Пасада прэзідэнта, вот, дарэчы, змяніць прэзідэнта і сказаць, все, дэмакратыя пачалася ў Беларусі, слухайце. Яны ж хочуць, яны разлічваюць, што вот пасля гэтых выбараў у Беларусі 25 года, прэзідэнцкіх, что там Захад не будзе ўжо весці справы з атачэннем Ціхановскай, все вернецца так, як і было, зноўку можна будзе экспорт дыверсіфікаваць, там грошы зарабляць і гэтак далей. Яны гэта хочуць, но наўрад ці это атрымаецца рэалізаваць. Дакладней не атрымаецца у іх это рэалізаваць, я так скажу. Назапасілася столькі фактараў, пачынаючы ад здароўя дзедоў, скончваючы, я думаю, грандыёзнымі эканамічнымі праблемамі. Тактыка рэжымаў дыктатарскіх паказаць, што все пад кантролем, все стабільна, ваяваць можам хоць 20 год, ракеты не скончацца. Сябры, ну мы ж маем лічбы, што там валавы экспорт Расіі 700 мільярдаў прыкладна за 23 год. Лагістыка, сабекошт, колькі тут чыстага профіту з гэтага ўсяго. І атрымліваецца, што на вайну яны трацяць, калі вераць інфармацыі з адкрытых крыніц, там пад 10 мільярдаў даляраў у месяц. 120 мільярдаў у год. Ну, это, я думаю, мінімум. Я думаю, там куды большай сумы на гэта на все ідзе, плюс распілы, плюс карупцыя. А як, слухайце, дарогі будаваць у краіне? Так, як у цэлым на эту агромістую Расію штосьці там падтрымліваць? Яна і так выглядае, эта Расія, у рэгіёнах, як апакаліпсіс. Ну, это ж все, разумееце, вядзе да знішчэнняў да новых, все это разбураецца і без вайны. Это не можа не прывесці да нейкага там народнага выбуху, так? Пачнуць паўставаць, вот як у Башкартастане, вспыхнуць там новыя рэгіёны, будзе гэтая дэстабілізацыя, гарантую вам, абяцаю вам, што будзе дынаміка.
Гэтыя паваляцца ў Расіі, Лукашенко тут жа зваліцца, пачнецца новае жыццё. Вось такая сітуацыя. Таму, шаноўныя сябры, ім хочацца, каб была стагнацыя. Зноў беларусаў загнаць у поўнае балота, вынішчыць усіх актыўных, каб не перашкаджалі ім жыць. Ну, адкрыты геноцид, это не назовешь по-другому. Самое страшное это вот эта стагнация. Вот это, жили, разумеете, десятигодиями, жили, плявали на все национальное, пожрать, ну не буду певных слов говорить на видео публично. Дачка, домик, машина. Вот так же живут это все вот это силовики. Это же никчемные люди для свету. Разумеете, корыстные только для этого режима, как колгасники могли заховывать уладу. І штосьці, разумееце, все, конец гэтай эпосе, все будзе мяняцца. Але мне здаецца, што для таго, каб стала лепш, трэба прыйсці да пераасэнсавання, каб іншыя каштоўнасці былі ў галаве, у пірамідзе масла. А з гэтым, я гляжу, нават у эмігрантаў не вельмі складваецца. Так, з'ехалі, не, по-русски говорят, там, это, і все такое, абсолютно не доходзіць. Таму павінна нешта здарыцца такое, што ўсіх напалохае, штосьці страшнае. Нейкія катаклізмы, я не ведаю. Я спадзяюся, што не дойдзе да ядравага ўдару і знішчэння Беларусі. Но штосьці павінна здарыцца для таго, каб усе мы пераасэнсавалі и выправляли наши помылки. Годы вот этого вот молчания с языком в одном месте, игнорование родной мовы, вот як безродные псы. Так не може протягуватися, так не може будуватися держава, не може будуватися будучиня, не може бути бачення будучині. А будучиня у нас вельми грандіозне, нас такое чекає. Послухайте, Швейцарія не снилася. Ну так було вже у історії, коли Полацкае княства, ось вам, калі ласка, 11 стагоддзя, часы Всеслава Чарадзея. Вы паглядзіце, якая гэта была гісторыя. Кантралявалі ўсё Балтыйскае мора. Пры гэтым не былі нейкімі там жудаснымі захопнікамі. Вялікае княства Літоўскае, адна з самых магутных дзяржаў у свеце. У 15 стагоддзі князя Вітаўта запрашалі, нават менеджерам запрашалі, разумееце, каралём на чэшскі трон прасілі, ну не паспеў, нават падбілі яго на гэтую ідэю дапамагчы, калі чэхі пачалі там ад немцаў адсоўвацца, калі вот это вот гусісцкія гісторыі ў Чэхіі пачаліся. Не паспеў Вітаўт это рэалізаваць. Ну вот які быў статус нашых людзей. І сёння відавочна, што з захаду кіхаць на нас хацелася. Да, это наши партнеры, мы частка этой цивилизации, но трэба рабіць высновы. Усход это вораги, ну трэба, значыцца, сваю рабіць палітыку, сваю геапалітыку рабіць, уплываць на свет. У нас усё для гэтага ёсць. Ёсць гатовая ідэя інтэрмарыума, партнёрства стратэгічнае Украіны, Балтыі, Беларусі. Это грандыёзная будучыня, просто можа нас шакаць. Это патэнцыял этой тэрыторыі фантастычны. Вы не можаце нават сабе ўявіць, які. Но было ж такое ўжо ў гісторыі. Все гэтыя вуглевадароды, ды ў 30-х годах все, ўжо лічыце, што нафта у свеце стане неактуальнай. На этом нельга будзе рабіць такія грошы. Все абсалютна зменіцца энергетычны рынок, і на авансцэну выйдуць іншыя кампетэнцыі людзей. Цэніцца будзе, разумееце, не колькі ў цябе ў тваіх недрах нафты, так, а чалавечы патэнцыял, кваліфікаванасць людзей. Гэта фішка беларусаў, колькі ў нас кваліфікаваных і, што важна, дысцыплінаваных людзей. Таму, я думаю, ввогуле весь наш рэгіён падобная да нас, вот, калі ласка, в Эстоніі, які ў іх рывок, так, я думаю, латвійцы, літувісы і украінцы таксама, і ва ўкраіне будуць ментальныя змены ў людзей. Все эти коррупционные традиции сойдут. И весь этот конструкт не может існаваць без Беларуси. Беларусь ядро, локомотив стане, побачыце. Вось гэтая ідэя інтэрмарыума, і яна будзе рэалізаваная. І будучыня нас чакае грандыёзная. Ўжо прама сёння трэба да гэтага рыхтавацца, разумееце? А таксама трэба рыхтавацца да катаклізмаў, якія могуць здарыцца найбліжэйшым часам. І вось у такім стане гатоўнасці давайте назіраць за названымі датамі. Жыве Беларусь!